Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Максіма Богдановича «Зімой». Верш вывучаецца на памяць на уроках беларускай літаратуры ў 5 класе. Максим Богданович «Зімой». Здароў, марозны звонкі вечар, здароў, скрипучы мяккі снег. Метель не вее, стихнул ветер, и волен легких санок бег. Як мары, белые бярозы, под синявой ночной стоять, у небе зорки от морозу, похолодевшие дрожать. Вильготный месяц, стуль на поле, прозрысты, светлый столб спустил, и рызы срэбную раздолле снягоў синеючых покрыл. Узрывайте же их санями, кони, звени, веселых бомаў медь. Вакол лятоць бары і гоні, в грудях пачала кроў кіпець. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылі мы чытанне верша Максима Богдановича «Зимой». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу!